тревожный почую за краину родимую жах. Вспомню острую грому святую и вояков на грозных конях. Не проносятся кони, гнутся и тяжко кричат стародавня литовской полони. Не разбить, не спынить, не стримать стародавня литовской полони. Не разбить, не спынить, не стримать. У безмерную даль вы летите, а за вами пред вами годы. Вы за Киеву погоню спешите, где шляхи ваши идут и куды. Моя Беларусь понеслися, за видят миру здоров, что забыли тебе, подреклися, продали и отдали в полон, что забыли тебе, подреклися, продали и отдали в полон. Бейте в сердце и бейте мечами, не давайте чужинцами быть. Хай почуют, як сердца ночами, о родимой сторонце молить. Мать родная, мать краина, не устишится этакий боль. Ты пробачь, ты прими своего сына, за тебе я умерти дозволь. Все лятуть ты, кони, средой збруяй далеко гремять, стародавней литовской полони. Не разбить, не спынить, не стримать стародавней литовской полони. Не разбить, не спынить, не стримать. Щире моє вітанечка, сябри мої. Бачу вас у чаті, спробую відповідати. Зараз покажу вельми кльовий. Сьогодні випустили, Народна громада зробила новий ролик, ми його випустили. І слухайте, ну мені здається, що це одно з тих ліпших, що ми робили в останній час. Пробачте, я тут світло прибрала себе. Ну, це така праця, мой гонор. Зараз я вам покажу це. Ну, мені здається, що коли ми будемо у таких темпах далі, то ну, мені упевнена, эту країну буде не подолати. Зараз покажу, що ми зробили. Я бачила, що у нас вже трошки зібралось. Кум стрімить, я 2 рази ну, переносила свій стрім, але ну, я ж так розумію, що ви так само сидите, чекаєте мене. І тому ну, трошки, ну, у нас тут така технічна накладка, і він пізніше почав, я переносила, але я ж так само не можу вночі починати. Зараз покажу, що зробила Народна громада. Ну, я там умовно так була удільником з того, що відбувалося, тому пропоную до перегляду. Mr. Bassman, you got that certain something. Mr. Bassman, something to you it seems. When you go 1, 2, 3, ba-ba-ba-ba. Yeah, Mr. Bassman. Вот я слышу, врачи говорят,
Коронавирус – это спусковой крючок. Никакой он даже не спусковой крючок. Коронавирус – это просто даже не толчок. Это та атмосфера, в которой развиваются их хронические болезни. Вот в чем причина. Ну, карацей кажуць, у каго карантин, а хто працуе. Мы прыватна працуем, і гэта ўжо другі ролик. Першы быў пра футбол, зараз пра хакей, але ідэі ў нас не скончыліся. Гэта будзе цэлая серыя такіх вось ролічкаў невялічкіх. Яны нам вельмі падабаюцца, гэта тараканы ў галаве, вы ведаеце каго. І мне здаецца, зараз яно як ніколі проста, ну, адпавядае таму часу, якой зараз ёсць у Беларусі. Зараз трошки распавяду, што ў нас адбываецца на фоне таго каранціну, якога не існуе ўвогуле. З панядзелка нашыя дзеткі павінны хадзіць у школу, не гледзячы на тое, што вельмі вялікая колькасць захварэўшых сярод дзяцей. Але ну, яны неяк прапанавалі паступова гэта павяртаць у школы. Я не ведаю, як гэта будуць рабіць. Я стаю на сваёй пазіцыі, мае дзеці сядзяць у каранціне разам са мной дома. То бок мы нідзе не шатаемся, нікуды не ездзім. Я нават хацела зрабіць такі невялічкі стрым па церквах, праехацца па Беларусі, ну, па Менску звычайна, але я потым падумала, што, напэўна, не мае сэнсу. Будуць аператары, я ўпэўнена, будуць усё гэта здымаць, гэтыя ролічкі яны будуць з'яўляцца ў сетках, таму прыватна рабіць, рызыкаваць, ну, не мае сэнсу. Таму прабачце мяне, я не фанат царкоўных там рэчаў розных, таму я вырашыла, што я пасяджу лепей з дзецьмі дома і ў бяспецы. Вось такім чынам мы застаемся дома і робім добрыя рэчы. Так, я трошки з вами пабуду, тому што я бачыла, што вы пішаце, але не адпавядала яшчэ вам, таму давайте прывітаюсь з вами. Абавязкова. Алексей Прохаров, поехали. Мне вельмі падабаецца, што беларусы пішуць украінскай мовай, а украінцы пішуць беларускай. Гэта лайкос, мне здаецца. Гэта вось такой абмен інфармацыяй, опытам, мовамі. То бок мы адзін аднаго цудоўна разумеем, і мы нават зараз, я бачу, вельмі багата беларусы пішуць украінскай, я ў тым ліку. І мне украінцы з задаваленнем пішуць беларускай. Ось, і амаль без памылак, то бок выпраўляць мне, ну, няма ніякай неабходнасці. Таму шчыры дзякуй. Артем Румянцев, бачу, вітаю, друже. Василь Сокач, вітаю. Я яшчэ павярнусь сёння ў чат. Ну, гэта так. На усялякі выпадак. Белукар, вітанечка. Не хацела вас срываць з піра стрыму, тому што, ну, мы не любім паралельна, ну, я прыватна не люблю паралельна заходзіць з імі, тому што ў іх свая аўдыторыя. І я таксама з імі там у чаце знаходжусь, але, ну, мне далі цягнуць ужо не было сэнсу. Ян Ліпскі, мая краіна Беларусь. Шчыры вітанечка, так, наша краіна вельмі прыгожа гучыць, асабліва на іншаземных мовах. Нехта нават, я памятаю, аднаго часу White Russia. Але, ну, гэта была памылка, па-першае, таму што наша краіна не перакладаецца, і, па-другое, ну, мы ж не Раша, прабачце, якая мы белая Раша, не. Такога ніколі не было. Улюблений беларускі блогер з нами, Іван Кулеш, сьогодні читала, щиро дякую, вельмі приємно було почитати таке натхнення від вас. Стоп Прусак, так, есть такое. Живи Беларусь, живи вечно. Со мною побач, як завсёды, мої стихи, мої родні стихи, вони не просто так со мною побач, вони мене обороняють. Данило Запорожський. Вітаю, шановне товариство, вітаю, дякую, що зайшли до мене. Оці працівники турботи, всі помолилися, теж не є фанатом церков. Оленка, землячко, привіт. Степан, привіт. Дуже таку не вельми добру новину ти мені сьогодні розповіла, що підпалили нечто каля Тернополя. Дрэнна, тому що я бачу, як горить каля Києва все, там димовуха, мені скидують фото, ось, ну, людей, які знаходяться у Києві, там насправді вельми жахлива ситуація, то бок, ну, дихать зараз у Києві. Оленка, містик вже готується виходити з групи. Чого гэта ён? Не, гэты, слухайте, я ему отповім.
Ён за мной пашоў, я яму адпавім сёння. Ось я яму пойму, я сёння бачыла яго ў групе. Гэта добра, што ён павярнуўся, таму што без яго было сумна. Таму не пойдзе ён з групы нікуды. Все будзе добра. Василь Сокач. Не баламутьте мене в стрімі. Так, сябры, сёння звяртаемся да элементара. Я спрабавала падчапіць, праз ОБС-ку, і нешта ў мяне там злетела, і таму я сама затрымалась, таму што я элементар хацела падчапіць, каб вам паказаць, але ў мяне не атрымалось, таму па мапе буду арыентаваць вас, прыкладна сама. Але наступны раз спрабую падчапіцца, таму што там ёсць на што паглядзець. Насправдзе элементар ён сам з прыгожымі малюнкамі, ён такой каляровы, вельмі цікавы, таму, на жаль, сёння без карцінак, але збольшага ведаеце, дзе Кравічы, Другевічы, Радзімічы знаходзіліся, а ўжо далей пойдзем па элементару з карцінкамі, я потым нешта там зраблю з ОБС, каб яно паказвала, я яшчэ не вельмі ў ёй арыентуюсь, таму прабачце мне гэта, мінулага тыжня пажэжы бачыў кожны дзень. Мне здаецца, насправдзе, яны карыстуюцца тым, што вельмі неспакойна ва ўкраіне зараз і вельмі нестабільная палітычная сітуацыя, і зноў пачынаюцца вось такія гвалтоўныя дыверсіі. Я ўпэўнена, але трэба разумець, што прыляціць у выглядзе крымінальнай справы, таму што гэта разглядаецца як тэрарыстычны акт. І я б насправдзе зараз трошкі глядзела на гэтую сітуацыю. Гэта не 14-й год, калі ўсё просто там настолькі было незразумела, дзе што адбываецца, і зараз спрабуюць гэтыя справы навязаць, але ў 14-м годзе гэта ўсё па-іншаму адбывалось. Гэта ўсё было спантанна, ніхто не планаваў, а гэта планаваныя. Я упэўнена, што гэта дыверсіі, яны спланаваны, і таму крымінальную адпаведнасць будуць несці тыя, хто гэта зараз робіць. Я чытала, што там 2 нібыта поймалі, але калі браць увогуле колькасць гэтых падзораў, гэта не 2 чалавекі, не 2. Так, прабачце, калі ласка, у мяне там дзеці гулькаюцца з сабакай. Я б хацела ім зараз трошкі нагадаць, што ў мяне стрым, і нельга так рабіць. Калі ласка, паважайце мяне і мой час. Гэта я звяртаю зараз да сваіх дзяцей. Сёння, адпаведна, пойдзем і па беларусам, паглядзім, як яны святкуюць Пасху. Я, дарэчы, сама стаўлюся да царквы не вельмі добра, тым больш, што ў Беларусі тут пануе маскоўскі патрыярхат, і БПЦ МП ідзе, ва ўкраіне ведаюць, што гэта такое, то бок ёсць асобная украінская праваслаўная царква, яна атрымала Томас, і яна ніяк не кранаецца, як яны умоўна называюць УПЦ МП, то бок гэта абсалютна 2 розныя пазіцыі, і ўвогуле гэтую МП УПЦ ўжо трэба даўно гнаць у зашый за прэблік, няхай сядзець дома і там з іконамі, з гэтымі дошкамі размалёванымі ходзяць самі. А ва ўкраіне, дарэчы, я б сказала так, там вера носіць зовсім іншы характар. Прабачце, калі ласка. Зараз я трошки ім пакрычу. А можна мне даць магчымасць весці стрым і не слухаць сабаку? Дякую. Ось, Ігор Возний, вітаю. В Печерівській лаврі теж зараження більш так яны, тому що я бачила, як з лижок гэтых, разумееце, калісьці мой брат вельмі добра сказаў, нема мозгоў, раго калека. Калі нема прыватнага нічога ў галаве, калі ты як баран ідзеш на новую гэту браму, ваши прыватныя праблемы. Мне толькі ў гэтай сітуацыі мне вельмі шкада лекароў, насправдзе. Таму што яны зараз стаяць папераду гэтай бяды, і яны павінны проста вымушаны гэтую усю, прабачце, без мазгоў ратаваць. Таму што яно схадзіла ў царкву, таму што яно лабызалася з дошкамі размалёванымі. Таму што яно верыць, што ой, калі трэба, дык памрэм і так памрэм. Дык усё, лягайце і памірайце, якія праблемы? Не чапляйце людзей.
Пробачьте мне мой такой спич, але я гэтага не разумею. Сатанінський патріарх зло. За патріархат зло. Так, це бандитське кодло. Вибачте, зміни. Я не зовсім зрозуміла, що ви написали, мабуть, трошки, поболі напишіть, щоб я вже там по сенсу зрозуміла. Ви бачите зміни? Я не бачу нічого не буде з гэтага. І беларуская ОПЦ, ОПЦ кажу, БПЦ, яна так само, увогуле, мне здаецца, нічым не адрозніваецца. Поўна гэтых бабуляк, поўна гэтых цётак, якія ходзяць. Зараз усе папруцца, паглядзіце. Я кажу, гэта жах просто. Посидзіце вы трохі дома, дайце вы лекарам разгрузіцца трошки. Кожны дзень мы атрымваем велічэзную колькасць паведамленняў. Там, у сполах. Хварэюць дзеці, у нас адчыняюць школу, кажуць, ідзіце ў школу, все, уже ОРВИ закончилось. Якое ОРВИ закончилось? ОРЗ не было ў такім стане, як у іншыя гады. Не было той колькасці ОРЗ. Зараз, калі ўжо даследжанні паступаюць, кажуць, што вірус можа павяртацца, што ён можа ўстрайвацца ў клеткі у ДНК, і ён будзе сядзець як герпес і чакаць каталізатар, якой яго проста запусціць нанова. Пакуль вакцыну знайдуць, пакуль гэта ўсё апрацуюць, пакуль гэта ўсё пратэсцяць. Гэта час, так, я разумею, каранцін нас не вводзіць і вводзіць не будуць. Я казала гэта яшчэ з самага пачатку, калі пра каранцін пачалі казаць цивільныя страны, краіны. У нас не будзе такога, тому што мы за 26 год нічога не зарабілі. У нас ВВП мінусовый. А зараз ён будзе мінусаваць яшчэ горш і яшчэ больш. Я сёння глядзела статыстыку, эканамісты давалі, яны матэматычна зараз разрахавалі, якой у нас ВВП будзе мінус 18%. Мінус 18% у Беларусі. Добра, калі на палову гэтага выйдзем, можна будзе казаць, што мы проста знішчаны. 18% гэта дэфолт краіны. Напрацавалі за 26 год. Дэмакратычная краіна. Шчыры дзякуй. Скора мы на маскалёў будзем падаваныя, якія будуць, нашы жыхары будуць лазіць па памойках і шукаць там бананавую кажуру, каб трошки пажамкаць штосьці. Брыдка так я не магу. Просто брыдка не магу. У Беларусі патрыархату няма. Так, я згодная. Пан Василь Інтерхунта, вітаю, Гарфілд, вітанечка. У нас няма сваёй прыватнай царквы, Томас мы не атрымалі, і у нас яна падатак плаціць у Москву. Вось і ўсё. Таму я яе нават за царкву не рахую. Я туды не хожу, я іх не паважаю, і я, сёння увесь дзень вайбер рваўся, нехта там яйкі красіць, пасху робіць. Мы з дзецьмі нарабілі шаурмы, нам было вельмі смачна, і мы задаволеныя зараз ходзім, у нас пуза адвальваецца, нам смачна. Заўтра, мабыць, нейкі торцік зраблю дзецям, выключна таму, што нам захацелась торціка, а не таму, што некае свята. Увогуле не разумею гэтага. Вірус мутуе, так. Ёсць зараз... але я гляджу іншаземныя даследжанні, ён горшы за вірус герпеса. Але кажуць, што, зноў-такі, гэта пакуль яшчэ невядома, таму што будуць праводзіцца тэсты. Гэта, насправдзе, каля году займе гэтая ўся праца, пакуль выявіць, што ён, дзе ён, па якіх ён б'е клетках, куды ён устрайваецца, як яго вывесці, ці можна зрабіць вакцыну. Ён як герпес працуе, але зараз не робяць высновак, але прагназуюць, што ён по прынцыпу герпеса ў другі, трэці раз проста не такой моцы будзе, вось і ўсё. То бок ён будзе лягчэй праходзіць. Хто перахварэў адзін раз, другі раз, трэці раз, то бок ён будзе, але ён будзе праходзіць лягчэй. Зноў-такі даследжань па гэтаму пакуль няма, таму казаць пра што зараз няма сэнсу ніякага. У Беларусі я сёння назвала свой стрым вельмі тэматычна, таму што я зараз зранку побачила інфармацыю, і мне воласся просто дыбам стало. Як так? Гэта называецца САС паехаў, а нашыя местныя чынушы засталіся, і яны зноў пачалі гулькацца з статыстыкай, і мне здаецца, яны, нават не здаецца. Яны дзейсна вважаюць, што мы тут дурні сядзім і рахаваць не ўмеем і не бачым, што ўвогуле вакол нас адбываецца. Дык я, нагадваю,
Гэта трэба сістэму зносіць проста. Гэта немагчыма. Яны знішваюць собственнае насяленне, яны знішваюць собственны народ. Я не ведаю, ці гэта з мацкоўскага луца ідзе такая інфармацыя, што Беларусь проста трэба укатаць. Альбо гэта калі свае, ну гэта горш за фашыстаў і немцаў, якія Другую светавую учынілі. Проста. Таму што яны сваіх не забівалі. Я такая абураная, я не магу вам просто перадаць словамі. Я мовай арыгіналу вам прачытаю, таму што на расійскай мове, хаця беларускі рэсурс, але чамусьці на расійскай мове. Я не ведаю чаму, ну, на жаль. Гэта служба навін. В Беларусі ад коронавіруса памерла ўжо 45 чалавек. Што вядома па сітуацыі з COVID-19 на 18 красавіка. Міністэрства здароўя апублікавала статыстыку. У нас на сёння захварэла 382 чалавекі, выздаравілі выпісаны 458 пацыентаў, у 50 выпадках праводзіцца дыагностыка, памерла 45 чалавек, і стала вядома, што на 18 красавіка ў Беларусі праведзена 92 709 тэстаў, амаль 100 000 тэстаў. Учора у нас у краіне было зафіксавана 4779 выпадкаў коронавіруса. Выздаравілі 342 пацыента, памерла 42. То бок учора было 4779, а сёння 3282. У той же час выздаравілі 458 пацыентаў, дзе прабачце 1500 людзей. Дзе 1500 людзей? За дзень. Як гэтай статыстыкі можна верыць? Вы брахлівая, падтрымваючы генацыдную дзяржаву, кіраўніка дзяржавы. У мяне няма да вас слоў. Тыя, хто гэта пішаць, тыя, хто гэта лічыць зараз, вы зраднікі сваёй дзяржавы, сваёй нацыі і свайго народу. Да вас павагі і веры няма, не было і не будзе. Пакуль вы ў гэтай сістэме і ёй падчыняецеся і дапамагаеце вось такім чынам, я нагадваю, вірус, ён не абірае сабе чалавека. І калі ён прыляціць да вас, я вам вельмі жадаю скарыстацца тым апаратам ІВЛ, які будзе вольны. А то, што іх вольны не будзе, гэта 100%, тому што Віцебск палае, Менск палае, Лунінец палае. Колькасць раёнаў, яны зачынілі статыстыку зноў па раёнам. Не трэба, каб беларусы ведалі, колькі ў рэгіёнах хвары людзей. Няхай гэтыя апараты ІВЛ вас даганяюць. Усё, што магу сказаць. Я буду сядзець дома з дзецьмі, у бяспецы, а вы працуеце на месцах. І калі самі дактары звяртаюцца і кажуць, адчыніце інфармацыю, дайце людзям інфармацыю. У нас па телеку распавядаюць, што не трэба вам інфармацыю валодаць. Хто вы такія? А ну, халап'ё, у полі працаваць, гарэлка, трактар. Коронавірус бачыш, вось і я не бачу. Значыць, ён тут не летае. Зраднікі. І пачалі блогераў браць. Але я кажу, на аднаго блогера 10 з'явіцца. Гэта я вам 100% кажу. На маё месца прыйдзе 10 чалавек. Мілачка, вітаю, сонечку. Я сёння абурана і не магу. Такая злая з гэтай статыстыкай, яны проста мяне выбесілі сёння. Як так можна брахаць? І не сорамна, яны гэта падтрымваюць. Светавая пандэмія. Сёння, дарэчы, літоўскі прэзідэнт, ён сказаў, што мы не верым беларускай статыстыкі. Мяжа зачынена, яна будзе далей зачынена. Але нам трэба там весці нейкія перагаворы паміж сабой, таму што гандлёвыя шляхі, яны адчынены, у Клайпеду паступаюць розныя тавары. Але ён кажа, там кукукнутае нейкае кіраўніцтва, мы не можам з імі працаваць. Ужо ў вочы кажуць, што там робіце. САС паехалі і ўсё, можна далей гулькацца з лічбамі. Ні сораму, нічога няма. Просто нейкі жах.
Я нават у сяброў не пытаю, як яны ставяцца да сітуацыі ў Беларусі, тому што я ведаю, што яны адпавядаць будуць. Просто, 100%. У школу вучыцца, так. Не, я зараз распавяду. У мяне свайго часу была вельмі складная сітуацыя з дзіцёнкам. Ён нарадзіўся, у яго была траўма вельмі такая, недобрая. І ён у мяне першы месяц свайго жыцця ляжаў у рэанімацыі. І калі мы з ім вельмі доўга працавалі, мы яго там цягнулі як маглі. І, дарэчы, зараз гэты дзіцёнак, ён абсалютна нармальны, ўсё з ім добра, і ўсё цудоўна, то бок, як мне казалі, гэта будзе овач, ён не овач, ён цудоўны дзіцёнак у маім жыцці, гэта моя радасць і насалода. Але аднаго часу у нас в школе былі некаторыя праблемы, і за тое, што яго там не вельмі да яго добра ставіліся, у яго пачаліся зноў прыступы, ён судражнік, у яго пачаліся прыступы зноў. То бок ён пачаў, гэта, мабыць, яму было 11-12 год, і яго тады вельмі там, пачалі травіць недобра ў школе, і пачаліся прыступы зноў, то бок у яго пачаліся прыступы. І я падняла кіпіш, звычайна, як мама, я кажу, што вы робіце, так нельга, таму што ён, мае вось такую бяду ў сваім жыцці, і не трэба яго правакаваць. І у мяне на той час стаў проста, такі момант настаў, што мне трэба было яго альбо забіраць з школы, каб яго там не травілі, альбо, заставацца з гэтай сітуацыяй сам на сам і прадоўжыць вось гэтую ўсю дрэнную рэч. І ў той час я сказала, няхай ён лепей будзе дурны, але здаровы, чым ён будзе разумны і ляжаць пад крышкай гроба, прабачце. Зараз я кажу тое ж самае. Няхай ён трошкі пасядзіць дома, мабыць, ён дзесьці прапусціць праграму, у яго зараз выпускны клас, я ведаю. Але, тым не менш, калі ён захоча сесть за падручнікі, ён сядзе за падручнікі. Я пайшла вывучацца, калі у мяне было на руках уже 2 дзяцей, мне было 23 гады, і я роўненька пайшла спачатку ў тэхнікум, потым у інстытут, у мяне была магістратура і так далей, і я справілась з гэтым цудоўна. Ніякіх праблем у мяне не было. Тым больш ён хлопец, і я сказала, мае дзеці, яны зараз не ў бяспецы, таму, думаю, я упэўнена, ім будзе легш. Таму тыя, што яны зараз у школу адпраўляюць, не адпраўляюць, мне, прыватна мне, я вось гэтыя крымінальныя, я не ведаю, гэта не ўказы нават. Гэта проста, разумееце, пшык у паветра. Я сказаў, я потым не сказаў, а потым я зноў сказаў, не. Вось як магу, так і буду абараняць. Мае дзеці ў школу не ідуць, яны будуць сядзець у каранціне, пакуль свет не пачне адчыняць мяжу. Калі я пабачу, што ў свеце больш-менш спакойна, і яны адчынілі з намі мяжу, значыцца, што з пандэміяй ўсё больш-менш нармальна, і мы можам зноў там выходзіць, ездзіць на прыроду і ўсё іншае робіць. То бок да гэтага часу, прабачце, не. Не. У іх апараты будуць. Не скажы. Вось не скажы. На ўсіх, мабыць, і не хопіць. Таму што той хвілі, як ідзе зараз пандэмія, ты паглядзі сам. Ты ведзеш навіны. Дарэчы, я дадала ў сабе ў апісанні канал Белукр. Калі ласка, ён ёсць у тэлеграм-канале. Далучайцеся, заўсёды вельмі свежая такая інфармацыя, заўсёды ўсё актуальнае. Я карыстуюсь гэтым рэсурсам, ён мне вельмі дапамагае. Карацінечка, заўсёды навіны свежыя, то бок, мой сябар, ён глядзіць уважліва за навінамі і распаўсюджвае іх вельмі своечасова. Здароўя ўсім украінскім і беларускім дзеткам. Шчыры дзякуй. Джорджа ж уже забанілі. Артур, вітаю. Кремця Україна. Роман Капський, то Льоша, привіт. Олексій, моє сонечко, моє вітанечко. Я не можу тебе зараз обняти, на жаль. Але я тобі кажу, ти мій герой, ти це знаєш. Я дуже тобою пишаюсь, я дуже тебе сильно люблю. І як тільки відчиниться межа, я обов'язково першим, мені здається, тірніком їду до тебе, щоб обняти, щоб привітати і сказати, що я дуже радий, що ти повернувся живий. Я та щаслива сестра, яка побачить свого братика живим, здоровим, з горящими очами. Я тобі щиро дякую за те, що ти робиш в Україні. Цей прапор, він завжди зі мною поруч. Я завжди на нього дивлячись, нагадую тебе. І в моєї сім'ї 2 герої. Це твій тато і це ти. Тому, хлопці,
низький уклін до вас. Я вами дуже пишаюсь. Ви в мене самі чудові. І, ну, Ромчик, до речі, Ромчик обороняє хату, стежить за мамою. Тому, сонечко моє, тобі тьомки, і я дуже сподіваюся, що скоро тебе побачу. Приїдемо з дітками, мої дітки знають, що дядя Альоша їх чекає, і вони будуть їсти смаколики. Вони тебе дуже люблять, ти це знаєш. Тому щиро дякую, що завітав до мене. Ну і, звичайно, я тобі подзвоню, але трохи пізніше, тому що в мене стрім. Ставим подобайки и робим донат. Так, донаты мы збираем на Лікаров, 135 гривен уже собрали. Лікаров, і ми тягнем 4 проекта. Гэта наши 2 сям'ї, Саша Беспалый і Щербина, пам'ятаю, Станислав Щербина. Выправьте мне, коли ласка, потому что я не пам'ятаю. Мне у вечора уже все з голови вилітає просто. Я зараз перескочу. Поглядела, зайшла за останню розмову нашу за Горбачова. І він дійсно отримав премію міра у 90-му році перед розвалом Савка. Ось гэта. Але ў навінах я паглядзела, аб гэтым амаль нічога не казалі, што самае цікавае. Яны не ганарацца тым, што ў іх ёсць нобелеўскі лаўрэат. А мы нашу Алексеевич вельмі паважаем і любім. І у мяне яна, у чэрзе на прачытаць, але, на жаль, часу не выстачае. Але абавязкова прачытаю яе творы. Степан, ты вытребуй свечку. Он на рашце всяких Бабкиных рятуець, им знайдуць апараты. Давайте спадзявацца, што так не будзе. Все ж таки. Не, я нікому нічога дрэннага не ждаю, але калі яны так ставяцца да свайго населення, прабачце. Па-іншаму проста немагчыма да іх ставіцца. Калі ты у іх нейкі сорам пад нагамі і толькі падаткі сплачвай, а калі зараз жа вось гэтыя лісты захворвань, яны там абмежаваны. Я, мабыць, у наступным стрыме падрыхтую, каб вы зразумелі, як працуюць нашыя вось гэтыя лісты па захворванням. Якія коды выкарыстоўваюцца, колькі дзён аплачваюць. У нас не ўсе дні аплачваюцца, далёка не ўсе. І там ёсць градацыя 80%, 100%, але 100%, каб атрымаць гэта, я не ведаю, напэўна, калі ты ўжо ўсё зовсім на апаратах. Таму неадназначная асоба. Я згодна, звычайна неадназначная, таму яна наш нобелеўскі лаўрэат. Я теж разрекламовала мяне. Я не могу сказать зараз нічога, тому що я не читала пакуль. У мяне ў чэрзе, разумееце, ёсць кніжкі, якія мне трэба прачытаць, і я іх так складаю адну на адну, то бок я бачу першая, другая, трэцяя, калі я буду тут все чытаць. Але, на жаль, вітаю український Крим. Зараз підемо підпалювати дупи на рашку і нагадувати, каб яны повернули Крим додому, тому що яны далі тягнуть його не можуть. 5 мільярдів доларів вимили інвестори. Коронавірус. У Москві бачили, який жах відбувається? Але нам їх не жалко, правда? Ані хвилинки. Тому будемо лікувати разом. Так, ідемо у Білорусь. Зараз ми паспрабуем даведацца, ці пойдуць нашы жыхары купляць свечкі, каб сплаціць грошы маскоўскаму патрыярхату. Ярослав, вітаю. Шчыры дзякуй, што завіталі да мяне. Я ж хацела яшчэ да лімантара звярнуцца. Прабачце. Ён у мяне тут так пахаваны. Зараз я яго вынесу. Зараз завісну. Давайте сёння без лімантара. А чаму? Таму што я яго зраблю на экран, і мы будзем разам з вами яго чытаць. Так будзе дзейсна лепш, таму што там трэба бачыць яго, насправдзе. Таму сёння без лімантара. Але наступны раз абавязкова вам зраблю яго. Покажу. Так, я його прибрала, напевно. Напевно, прибрала. Добре. Все, йдемо по наших жихрах.
Горбачов не расстреливал миллионы, тому им не гонораться. Ну, цудоўны каментар, просто. Ён адпавядае 100% на тое, што адбываецца. Да. Ён не расстрэльвалі. І, дарэчы, тут вельмі, калі звяртацца, чаму разваліўся Савок, Гарбачоў, напэўна, зрабіў лепшае, што ён мог зрабіць, таму што калі б гэтая машына рухнула, зусім, Алексій, шчыры дзякуй, дружа. Тады, ну, там, мне здаецца, элементы канібалізму, гэта было б просто нормай. А так ён... Олексій, 50 гривень. Останню хвіліну ён дам магчымасць краінам выжываць як можаце. Просто. Выжываць як можаце. Таму што, ну, нагадваю, судзіты яны то ў той час таксама з нафтай трошкі падкруцілі гайкі, плюс Рэйган там дапамог сваёй заявай, і уся гэтая машына, яна павінна была рухнуць. Зараз, мне здаецца, наражкі адбываецца амаль тое ж самае, не тое ж самае, но амаль блізка да таго, калі проста ўжо краіны, яны настолькі наеліся гэтай агрэсіўнай краіны, што яны вырашылі, што пара ўжо, каб яны і далей даразваліліся. Але галоўнае, каб не прыйшла гуманітарная дапамога, потому што калі будзе гуманітарка, зноў будуць есці гэтыя пеніцылінавыя лапкі. А, дарэчы, хто не ведае, зараз пакуль я шукаю, распавяду пра ножкі Буша, хто ведае. Ты кентос будешь? Беларусь, вітаю. I have a pen. Як справы? На груди хутка льет вода. Я вас дрэнна чую, што вы кажаце? У вас гальмуе інтэрнэт? Вітаю. І пайшоў. Яны баяцца майго сцяга. Вы не баіцеся майго сцяга? Вітаю. Привет. Як справа? Нормально. Адпачываеце? Да, Ну, сёння можна, сёння субота. конечно. У царкву пойдзеце? Куда? У царкву. Яйкі свяціць. Не, Правильно, а чаму? самоизоляция. Клёва. Павага моя і шана да вас. А то, ведаеце, паказваюць некаторыя такія, ну, не вельмі добрыя відэарысы, што вельмі багата людзей зараз ходзіць, свенцяць і без масак, і без пельчатак, то бок, ну, я гэтага не разумею. Зачем? Зачем собирать толпу там? Дома неплохо. Згодна. Як вы увогуле ставіцесь да сітуацыі? Вы ведаеце, што ў панядзелак нашых дзетак ўжо ў школы заганяюць абратна? Да. І як вам такая навіна? Но мы никак, мы в школу не идем. Мы таксама не ідзем. Слухайце, мне здаецца, што я нейкага пабраціма свайго сустрэла. Вельмі добра. Я вам шчыра дзякую. Беражыце, калі ласка, сябе, таму што вядомых і свядомых беларусаў вельмі мала. Таму я вельмі вамі ганаруся. Дзякуй. Жыве Беларусь. Спасибо. Так. О, ось гэта Беларусь. Ось гэта я разумею. Ось гэта лайкос і гэта донат на экран, што я знайшла такога цікавага чалавека. Ножкі Буша, я ж не распавела, хто не ведае. Чаму яны карысталіся такой вялікай папулярнасцю, і вось гэтыя ўсе розныя напоі, типа зука, вось гэтая уся фігня, якая паступала ў 90-е, я вельмі добра гэта памятаю, таму што мы размалёўвалі. Вітаю. Добрый вечер. Як справы? Я понял. У меня все хорошечно. Не пачула, прабачце. Хорошечно мої справи. А чаму харашэчна? У беларускай мове ёсць разве такое слово? Это, так сказать, смесь белорусского и польского. Цудоўна. Ну, я звычайна размаўляю просто беларускай, і яна мне, ну, бліжэй за польскую пакуль. Я, конечно, тысячекратно перед вами извиняюсь. Ну, я хоть сам и белорус, да, но белорусский язык
У нас в стране как бы два национальных языка, это белорусский и русский. Я больше разговариваю на русском, чем на белорусском. Ну, калі ласка, я ж вам не забараняю. Але я кажу, што мне прыватна вельмі прыемна размаўляць беларускай мовай. Я яе выкарыстоўваю. А, вы преподаете? Не. Я тогда не расслышал вас. Ну, Я почему? кажу, Он мне более, ну, прыватна вельмі падабаецца размаўляць беларускай мовай, выкарыстоўваць яе. Я понял вас. Як Вот, вы ставіцеся да таго, окей, што заўтра вельмі багата людзей пойдзе ў царкву свянціць гэтыя яйкі, пасхі, ўсё рэшта? Как я отношусь к этому? Так. Ну, у нынешніх Ну, умовах. скажу вам... Что? У нынешніх умовах ці, ну, ёсць сэнс з гэтага? Ну, я понял, да, типа, в наших, так сказать, обстоятельствах в Беларуси, то, что как бы все это замалчивается, да, вы по поводу коронавируса, типа все эти, так сказать, проблемы национальные, не только национальные, а международные даже. Так вот, что я вам скажу, ой, извиняюсь, я что выпал. Так вот, что я вам скажу, как я к этому отношусь. Как бы Пасха — это праздник такой, церковный праздник, да? Я хоть и не особо верующий человек, да, и все такое, но как бы я считаю, то, что это праздник, да, то, что это типа все должно быть. Но если люди не особо умные у нас будут, да, там, ну, они верующие, да, я понимаю, то, что типа вера это, как бы, это сила, когда ты веришь. Если люди не особо умные будут, да, они пойдут. Потому что шанс и риск заболеть вот этой всей фигней коронавирусом будет очень высок. Особенно в местах, так сказать, закрытых помещениях. Та же самая церковь, да, там не особо открытая местность, да, типа все такое, когда ты заходишь сам внутрь церкви, да, и ты понимаешь, что это святое место, да, там, типа, ну, уже миллионы, даже миллиарды раз освящено, но, как я считаю, святой водой, то, что они там побрызгают, да, просто эта проблема никуда не уйдет. Ну, згодна з вами повністю. Ризик того не каштує, правда? Нема сенсу. Что? Я кажу, вельмі великий ризик, нема сенсу. Да. Але ведаеце, што яны кажуць? Па-першае, царква яна лечыць, а па-другое, калі дано памярэць, дык і так памрэм. Вось што з гэтым рабіць? Ну, как сказал наш батька, великий, так сказать, Александр Григорьевич, всеми нами любимый и уважаемый президент страны этой. Не, я его не люблю, я его не поважаю. Так я же вот, вы видели, с каким я сарказмом говорил? Не, свядома. Вот, получается, всеми нами любимый президент наш, как мне кажется, его там не посадят, да, когда он там типа все уже закончил, так сказать, свою политическую карьеру. Мне кажется, его просто убьют. Ладно, люди там, да, они склонили головы, вот, когда налоги начали большие вводить, когда там зарплата остается та же, да, вот, а люди, ну, работяги, они просто склонили головы, ладно, типа, ну, деньги это просто бумага, и все такое. Но то, что он не закрыл страну на карантин, оставил открытые границы, ну, человеческие жизни, мне кажется, мы не простят. Ну, это лично, я так думаю. Я не буду там ничего делать, выступать против него и что-то, как бы я опасаюсь там за свою жизнь, за жизнь своих там близких, мамы, папы, и все, ну, как бы... Ну, мы Как по выступаем, мне- нельга бояться. Разумеется, калі боишься, страх гэта тое, чым яны карыстуюцца. Калі ты, ну, сядзіш моўчкі, гэта тое, што ім трэба. А калі ты не сядзіш моўчкі, ну, я не бачу сэнса маўчаць, таму што на кону маё жыццё і жыццё маіх дзяцей у першую чаргу. Разумееце? Я не аўца у воўчай пасці, у якой уже крыв цячэ, яна крычыць: ой, не чапайце мяне, калі ласка, нельга так рабіць, ой, злы воўк, не еш мяне, калі ласка. Не. Не, так нельга. Я буду абараняцца. Ну, это правильно. Добра, я пабегу далей, таму што шукаю беларусаў, каб ім, ну, просто данесці, што нельга хадзіць зараз нікуды. Ни у гандлёвые центры, Ну, ни это в правильно. церкви. Вот у меня мама сказала, что она не пойдет даже в церковь. Чудово. Это большой праздник человеческий. Шчыры дзякуй. Вот. Вось гэта добрая навіна для мяне. как говорят... А? Кажу, добрая навіна для мяне, таму што я бачу ў гандлёвых цэнтрах, што адбываецца. Я бачу, што калі царквы там відэа маі сябры здымаюць, ну гэта жах проста. Ну навошта так рабіць? Вот. Нейкі стадны Вот інстынкт. такая вот игра.
Ладно, я вас понял, как говорится. Счастья, удачи, дай бог здоровья. Взаємно. Спасибо. Живе Беларусь. Но мне сегодня шестить. Глядите, разумные белорусы, то бок нас немало. Подожди. Давайте чатом живы. Сегодня я трохи шалила у Димона у чаті. Так смешно отбивалось, что просто капец. О, фанат так, прихильник дыз влепил мне. Ось, як я люблю, ви що? Это ж цудовно. Я ж кажу, ён на меня подписан, ён на меня заходит глядеть, ён поднимає мне відео в топ. Нема питанню. Про Алексеевич. Не буду зараз отчинять ленту News. Лента.ру, ось можеш мне нават не скидать. Я на гэты ресурс нават не захожу, тому що ён мне брыдкі. Першая неподобайка, ну і нехай, гэта добра. Hello, за Діді, де ми, говорю, ясно, немає поки що. Hello, dude. Зараз я нагадується пізніше в окна, автор впала, Чорнобиль. Кашпіровський, я його називаю Кошмаровський. І, ой, слухайте, я відос бачила, ось так ось пальчики кладеш на вочки, я там плакала просто. Мені так смішно було. Я думаю, боже, хто тебе глядить? Але кажуть, у його вельми багато переглядів. Ось зараз я розумію, я заходила до своїх сябровок, маленька була, гэта, ну, мені там трошки за больше за 10 років було, тобто я вже пам'ятаю, такое вже розумне була. Некие банки стояли, 3-литровые. Я заходила до мамы, я на них глядела Кошмаровского, тому я не ведала, що банки треба ставити. І зараз, коли ось, вже я дорослая стала, кажуть, що банки ставили, ось просто банки ставили, і вельми багато банок заражали гэтай водой, я не ведаю, як яны там святая, не знаю. Я просто, вы что, люди, вы что? То ж капец. Національна одна, беларуская мова. І зараз я поглядела, оміки яны калі рабілі, я прыватна да яго на сторонку не заходила, нават не ведаю, як яна называецца, але оміки калі рабілі ролик, яны показывали вось некаторыя там з частин за яго роликаў, і вось пра гэтыя вочки я плакала просто. Сябры, гэта просто задаваленне такое эстэтычнае, паглядзіце, таму што я велічэзная колькасць, там больш за 10 000 пераглядаў. Капец. Расійская мова не нацыянальная для Беларусі і Украіны. Не, яна не нацыянальная, але дзяржаўных моў у Беларусі дзве. Нацыянальная, ніхто ж не кажа, што яна нацыянальная. Вітаю, хто за вільну Україну. Я за вільну Україну. Україну понад усе. За 26 років на екран щось спротивиться. Вітаю, привіт. О, Лембер прийшов до мене, 88. Вітанечка, нічого собі, які люди завітали до мене. А Джек, або хоче започаткувати свою дитинності. Ну, мабуть. Пам'ятаю ті банки. Я не пам'ятаю, мені просто вдома. Розумієте, я не ведаю чому, але у мене мама, яна ніяка інша була. Тобто, і гэтых банок не было, і серыялы, я не ведаю про серыялы, тому што моя мама, яна іх не глядзела. Мабыць, таму што калі ішлі серыялы, я вучылася ў другую смену, а зранку у меня быў басейн, у меня быў ангельскі язык, ангельская мова, прабачце, і я хадзіла пастаянна на нейкія групы, у мяне нейкія цікавыя рэчы заўсёды былі зранку, а яна мяне вадзіла, і я на маляванне хадзіла, і я хадзіла на музыку, то бок я маленькая, яна мяне просто паўсюль, дзе можна, я ж кажу, я такая нейкая малая была, шухерная, і мне здаецца, у яе просто нават часу не было. І яна працавала вельмі доўгі час, яна багата працавала, таму што, мы маленькія, нас трэба было карміць, і у яе просто не было часу, таму я серыялы гэтыя, я іх не ведаю. Банкі таксама мы не ставілі, што там нейкія плюшкі яшчэ рабілі, таксама не ведаю пра гэта ўсё. То бок, у мяне дзяцінстве, ва ўкраіне ўвогуле ўсё і па-іншаму было. Там двор, мы збіраліся, у нас велічэзная колькасць была. Таму я ва ўкраіне, я не памятаю, телек якой быў. Ён быў чорна-белы, але што па тым телеку паказвалі, я нават зараз і не згадаю. Ходзім у Беларусь. Ходим. Потім пойдем трошки погуляем по Україні, спитаємо у їх. О. Розумний білорус, одразу бачу, у масці сидить. І перегорнув мені.
Ну і ладно. Привітання. О, Не что вы зависаете, не? ну, немножко. Гальмой интернет, я гляжу у вас. Алло. Не, пойду далей. Немагчыма размаўляць. Привет. Привітання. А вы у царкву ідзеце? Ёп. Что? У царкву, кажу, ідзеце альбо не? Не. Чаму? Вам Ну, што, яйкі не православны. трэба пасвяціць? Да я не православный. А, ну бывает. А то я думала, будете ходить не с святыми, не с этими, не Ну, посвященными яйками. А як гэтым жыць далей? Я зразумела. Як вы А увогуле вы что, ставіцеся до того, православный, што... что ли? Не, я вас умоляю, поглядзіце на мае вочы. Якое праваслаўе ў іх? А як вы ставіцеся до того, што царква, яна не зачыняе дзверы свае і наадварот заклікае людзей прыходзіць, свяціць там усё? Гэта ж небяспечна зараз, правильно? Какого города? Я? Ой, я Ну, да. зараз у Аэрадромске. Да. Угу. Мяне пераселілі. Раней у Менску жыла, а зараз Так, у вот. Аэрадромску. Ага. Ну, аэродром. Это возле Минска, Гэта да? каля Табулістана, там недалёка да Мінскага мора. Это проспект Победителей, что ли, или что? Не, Табулістан гэта не праспект пераможцаў. М. И Гэта как трошки далей. живется? М. Як ви ставіцеся до того, Понятненько, що церква понятненько. закликає А чим людей пожити? збиратися? Я питання задала. Что? Я не понял. Кажу, люди збираються у церкві. Не зачиняє церква двері свої, і люди, там же ж вельми велика вероятність захворіти. Як ви до гэтага ставитеся? Что, булки светят или что? Ну, Да, блин, это дело каждого. Как бы я не думаю, что в этом ничего плохого нет. то бок ви сябрам не раїте дома застатися. Не звоните им, не питайте, як у іх справи, не кажете, что гэта небяспечна може бути. Типа, что я должен позвонить кому-то, кто булки идет, освещать, что типа не ходите туда, да? Не павінен. Просто паразмаўляць з людзьмі, распавесці, мабыць, нейкую інфармацыю вельмі палезную. Я сёння размаўляла з сяброўкай, яна, пасля майго званку сказала: ладно, халера, з табой не пайду. А, Мабыць, я як Ой, мать Тэреза я не- уратавала жыццё. Ой, Мне здаецца, вы не аб тых булках думаеце. Я пайду далей. Все, жыве Беларусь. Не хварэйце, да, будь ласка. давайте поговорим. Не, я побегу, мне Интересная справ. такая, Не, у вот меня богато интересная справ. тема. Я по белорусах хожу, прошу их не ходить. Вы не пойдете у церкву, а мне треба поймать того, кто пойдет, каб его просто попросить, каб он не ходил. Все, я побегу. До побачення. Сумно. Чатом мы живем, як Димон каже, чатом живем. Паски. Я б тих думала, я ймовірно. Для допомоги українським медикам. Так, сябри, калі ласочка, ми стартуємо з 1 гривні. Я сьогодні вже, мій друг Олексій задонатив і щиро привітав білоруси білоруською мовою. Тому калі ласочка, беремо приклад. Я сьогодні, до речі, Дімону донатила 1 гривню, каб він так само со мною мене з Аеродромська у Віп-Зонск. Віп-Зонск. Так, Віп-Зонск.
Ну, я же ж мяне пераселіў, разумееце, я раней у віп-зоне жыла, а потым ён мяне на запасны аэрадром. Так я цяпер на аэрадромскі жыву. Но мне ж трэба павяртацца дадому. Я цябе краще разумею, чым беларусы. Дякую, Ламбер. Пойдем далей. Там беларусы, ёсць беларусы, я сустракаю, калі вы сцежыце за маімі стрымамі, мне здаецца прыватна, што беларусы, вось яны свядомых стае ўсё больш і больш, то бок яны неяк, ведаеце, пераапранаюцца ў паветры, і мне гэта падабаецца насправді. Вельмі прыемна. Вельмі прыемна. Вітаю. Вітаю. Як справа? Як справа? Я согласен. З чым? Я на все подписан. За Беларусь я готов порвать нахуй всем жопу, блядь. Вот этот флаг, вот этот, который... А вот это вот сине-желтое, вот зачем он? Гэта украінскі сцяг. Гэта украінскі сцяг. Ну я знаю, ну а зачем он там? Таму што гэта мой родны Он не сцяг. Я смотрится, нарадзілася кстати, на ва фоне Ўкраіне. Таму што гэта мой родны сцяг. Ва Ўкраіне. Родны сцяг. Он не смотрится на фоне нашего белорусского флага. Чаму? А мне здаецца вельмі гарманічна. Асабліва ў маім А мне выглядзе, здаецца калі я вельмі беларуска-украінскага гарманічна. Асабліва ў маім Нема пытання. украінскага паходжання. Короче, питание. что будем делать с этим Лукашенко? А ви зараз у прямому ефірі, я вам не скажу. А ви зараз у прямому ефірі, я вам не скажу. Не, я не приму, я просто в чат рулетки и все. Я не У мяне прамы эфір. Я б вам распавела, што Ну, мы чё У ты будзем. мяне мне прамы пішеш, эфір. Я б распавела, што мы... Да я не стесняюсь. Не, не баіцеся. Ну, зносіць будзем, а што рабіць? Не баяцеся, ну Можна зносіць терпіць будзем, а гэта што будзе. рабіць? Можна терпіць. Прям, блядь, съебашить нахуй, усы ему отрываем нахуй, блядь. Не, мы ж Да, мирные он заебал, громадяне. на самом Давайте деле. мирно, Мы ж мирно мирные просто, громадяне. каб ён Давайте аддаў мирно. уладу і на гэтым Нет, скончыцца это гэта тут ўжо. І на гэта... Тут без матов никак, потому что, блядь, на самом деле он его охуел, заебал, блядь. Як я з вами пагоджваюсь? Як я з вами пагоджваюсь? Асабліва зараз, калі маё жыццё ў небяспецы. Асабліва зараз, калі маё жыццё ў небяспецы. То есть вы за него? Не. Паглядзіце, якой у мяне Не. сцяг за плячыма. Глядзіце, Як я як у могу мяне быць за сцяг яго? за плячыма. Ну, понятно, за этот флаг, за как-то, ну, то есть Так. переживания, страдания и Так. белорусов. Я за Я Беларусь. согласен. Я за Беларусь. А что за это? Я блядь, приду завтра, блядь, подпишусь, блин, и я не знаю, буду с вами вместе, рядом, спина к спине стоять. Ну, подписывайтесь. Это не что? Патріоти Ну, вас подписывайтесь. побачать в чаті. Поймете, Але осторожно з моїми модераторами, тому що я не вельми такі... потому что я не время такие. Белорусский народный фронт или как? Ні. Не. А как? Вот у меня плохо слышно немножко вас. Я извиняюсь. розумію. Приватно Я я розумію. іду з Приватно командою я Миколая Статкевича. Иду с командой Николая Статкевича. Не понял вообще ни слова. Кажу, Чесно, приватно не знаю, я що- іду з що командою Скажу Миколая приватно, я Статкевича. иду с командой Николая Статкевича. Я иду приватно. Что дальше? З командою Миколая С Статкевича. командой Николая Статкевича. Ви ведаєте, хто Николай гэта такий? Статкевич? Так. Вы видите, кто это? Так. Понятно. Все, понял. То есть подписываться и это. Долучайтеся у ініціативну Єбашимо групу. того. і Долучайтесь разом у инициативную плечо. группу и разом плечо. Набирайте у гуглі Миколай Статкевич, Набирайте народна в гугле громада, Николай Статкевич. і далі народная побачите, громада. як ми збираємо И зараз далі людей. побачите, А як ми збираємо. Статкевич это типа как на, ну, в России типа как Навальный? А? Ні. Далеко ні. Ні. Не? Ні. Далеко ні. А. Ні. А то вы сказали Статкевич, так я сразу как-то Навальный напомнил, вспомнился. Ні, ну ви що, площу Ні, 2010 ну, не Усатого- Не, пам'ятаєте? ну вы что, площадью 2010 пам'ятаєте? А сколько стоит? Що? Что? Ну, на площадь пойти, там, кричать там. Нікольки не коштує. Нікольки не коштує. Просто за Радиму, блядь. Стяг на плечі і пішов, конечно. Стяг на плечи и пошел, конечно.
А если меня мусора заберут, например, что потом? Вы берете и убегаете, и все. А ви хоч сейчас раз что бачили? будет? А ви хоч раз бачили? Коли опозиція своїх кидала, скажіть, коли ласка. Коли опозиція своїх кидала, скажіть. Все, я вас яду. Ну, то есть, ну, я имею в виду, по-хорошему, я имею в виду, все, Статкевичу подписываюсь на группу. Поглядіть. Скоро ж выборы. У нас нема вибору в Україні, я нагадаю. Нам ще треба добитися того, щоб були вибори. Я бачу, що він стебеться. Це ж гэта не така інформація зачинена. Наоборот, я закликаю, коли ласка, долучайтеся до ініціативної групи Миколая Статкевича во всіх ресурсах Facebook, Instagram, Telegram, канали, YouTube. Повсюль є наші групи, ми їх розповсюджуємо. Нам нема чого боятися. Ми потребуємо владу не провести ті фальсифікації. Виборів нема. Ми про це кажемо постійно. Все, що ми можемо зробити, це добитися, щоб вибори відбулися. Як це зробити? Вийти на вулицю. Як вийти на вулицю? Організувати людей. Як організувати людей? Праз ініціативні групи, які будуть підтримувати кандидатів у президенти. Нас буде багато, ми будемо виступати, ми не будемо сидіти мовчки. Так, нас постійно під погрозою того, що нас посадять, або нечто інше, арешти ніякі зроблять. Але ми зараз бачимо, що відбувається. Міліціянти, я не бачила, щоб вони зараз були у безпеці, так само. Ні. Вони на одному з рівні з нами, вони так само можуть захворіти, вони так само можуть під апарати ІВЛ лягче. Кого вони підтримують у такому випадку? Ось і все, нехай роблять виніки. Опозиція древна. Якби вони обрали у 10-му році опозицію, мабуть, зараз не було б такої ситуації. Я гадаю, це провокатор. Я на них не реагую. Абсолютно. Я ним не до лямпочки. Франце. Казахстан був, ё-моё. Треба було признати. О! Прихильник мой. Шо? Ну что, як справи? Прихильник твой. Блин, сегодня праздник, матом ругаться нельзя. Ну, Да уже зачем спрашивать, как дела, если мы ты живем... ж атеист, напевно, тебе можно. Зачем спрашивать, как дела, если мы живем в одной стране? Не, ну, мабуть, у вас лепше, чем за меня. Я ж не ведаю. Не ведаешь. Ай, блин, вот сегодня праздник, тебе повезло. Лови меня завтра, завтра не буде свята. Альбо будзе, я просто атеист, не ведаю гэтых всех церковных забабонов. Коли мне набирать еще тебе в рулетке? Ну скажи, в понеделок, а вторник, давай стройку забиваем и будем уже один одного гасить. Я тебе что-то был хотел сказать как-то, ты меня все время переключала. Неправда! Я завсюди, коли бачу, припиняюсь. У мене во всіх роликах ти є. Не треба. Ти тут не на мене прикинь. Неправда, ты все... Мне Я там что-то хотел спросить. Хотел что-то спросить у тебя. Я смотрю на белорусском языке, чтобы ты мне что-то подсказала. И ты все время меня переключала. Я безкоштовно не працюю. Ти що перекладачом? Мені за це гроші треба платити. Скидывай на донат, мне я тебе зараз напишу, донат мне робишь, я тебе перекладаю, нема питання. Вот так, вот так. Конечно. Вот потом, после праздника я тебя... Слухай, у мене 4 адукації економіста. Невже ти думаєш, що я не навчилася рахувати гроші свої? Я безкоштовно не працюю. Ні-ні-ні. Це ви, хитропопи, хочете, щоб я попрацювала безкоштовно на вас? Ні-ні-ні. Я ж сплачую податки, сплачую. А з чого? З того, що ви мені платите. Ось і вся політика партії. Заплатив гроші, А как хитропоп? переклала. Как хитропопы на белорусском? Хитродупая. Ня. Ну, бачиш? Не працює. Екран, бачиш, екран. Туди донат, і я тобі перекладаю. А так, Вот що я почти мені размовляешь на белорусской мове. А если размовляешь, то размовляй до конца на белорусской мове. А ты так, Я размовляю. что-то ее... А ты так ее мешаешь как-то, то с российской, то с украинской немного. Неправда, брешеш.
Брэшаш, Вот тому што ты яе сам не ведаеш. Я расіянскай мовай увогуле ніколі не размаўляю ў рулетцы. Хитропопые. Хитропопые. Вот скажи на белорусском языке это слово. Я ж тебе сказала, на экран, донат, платишь гроши, я тебе прокладаю, нема питання. Що ти всю Я тебе совсем халяву сейчас о другом говорю. шукаєш сярод білорусів? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Тільки праз вось наші. А у мяне прыватна, праз украінскія, праз грыўні будзеш атрымваць. Я тебе яшчэ на украінскую перакладу. Нема питання. Нема питання. Мне Да? пишуть, що ти прикидуєшся злим. А ти що, насправді Да добрий? не, я не злой, чего? Что я насправді? Добрий. Добрий. Ну, добре. Нормально. Поглядим. Давай, Ну, такой, я у считаю себя понеділок, нормальным. у понеділок буду тебе ловить о 10 годині вечора. Я погляжу, який ти добрий. Побачим. Я все по делу говорю. Все, не хворейте там, бережите себе, добре? Все, справді. Все, живе Беларусь. Я ж кажу, прихильник мой. Перший раз. Ой, он мене знести хотів. Так матюкався на мене, капець просто. Він думає, що бути злим круто. Ні, ён спочатку мене, ну, у перших роликах там можна, коли я ОБС-ку настроїла, і він був один з перших, і він просто, ну, з такою ненавистю до мене ставився. А зараз ми вже один одного бачимо і сміємося, тому що, ну, я ж кажу, прихильник мой. Ось і питання. Зараз коронавірус, як виходить на вулицю, як було безпечно. Алексей, я вихожу у масці, у мене маски, у мене перчатки, і навіть коли з собаками йду гуляти, я вихожу все ровно. Уже 100 раз казала і 100 раз скажу. Я не боюсь сама захвореть, але я вельми боюсь, що, ну, я комусь можу... У мене тут з собаками гуляють інші люди, і вони літні. І ми виходимо, ну, звичайно, зранку у один час, і йдемо побач один з одним. Я, по-перше, я не їжджу у ліфті зараз, зовсім. Тобто, ну, я не вельми високо живу, тому я можу собі дозволити походити. Ось, і я, ну, з собаками, коли йду, звичайно, вони їздять у ліфті, а я по сходах йду. І ми ніяк, ну, поміж собою ніяк не зустракаємося. І у мене тамбур, ми його самі миємо, і кожен день він обробляється. Мені не страшно, я не боюсь, але у мене побач живе чоловік, він хворий, і він літній, ну, насправді, навошта. І дітки мої ведають, що прийшов додому, перчатки зняв, руки помив, і тільки тоді маску знімаєш. Тому... Так, бачиш, людина піднялася. Це ж чудово. Джекс, коли ти спостерігав за ним, ти знаєш, що він просто мене бачив, він зносив одразу. Мені так смішно було, я кажу, мій прихильник. Сьогодні добре білоруси, ви поглядіть, як ви по Білорусі добре пройшли. Мабуть, не сапсувати собі настрой ніким, і вже поїсти по Україні трошки погуляти. Ну, ні, що мені здається, я. О, ось гэта я розумію, ось гэта на карантині сидіть. Був усмішний такий вопратки із маскою на твари. Який смішний був. Але, ну, бачите, Пікачу. Некий Пікачу, такий жовтий вопратки. Не ведаю, як це називається. Бо ми не глядели гэты трансформеры, як там мультики некие были такие, ну, дурковатые трошки. Там гэты Пикачу, потом, ну, и некие ще, гэты телепузики ранее были, я памятаю. Але мы, ну, ни я, ни мои дети, мы такого не глядели. Одиное, что глядели мои дети, и на мне просто пинцетом мозг доставали з вуха, гэта Даша. У меня мама своего часу ходила и пела «Я карта, я карта, я карта». Это был жах просто. Скажи, Алена, вымкни это все, коли ласка. Не мог чего. Я накрутили постоянно. Тебе подобалось? Да. Привітання. А? Я не чую, глухий, блядь. Я бачу. Ще неразумний, напевно. О, яка ти красивая, блядь. Сам Пригоже! Что, белорус, забыл родную мову? Да пиздец, вас вообще сам спать. О, жах. Что же напились? Не соромно? Покажи. Я шею в рулетку ходите. Блядь, такая красивая такая, пойду замуж. Фу, мне с вами размовлять не хочется. Вы некие... Фу. А? Фу-фу-фуки, кажу.
Я пойду далі шукати розумних білорусів, вони розумні. Я тебе, красавица моя. Ні, іди, не подобаєшся ти мені. Трохи не мой формат. Так, чатом живем, зараз підемо в Україну. Добре по Білорусі, трошки сьогодні походила. Не вельми багато, я бачу, що я одних і тих же гортаю, тому не цікаво. Йоночка, сонечко, вітаю. Гори ясно, друже, вітаю. Hello, hello. Так, допомога. Допомога на екран. Тим більше, що сьогодні по Білорусі добре походили, ні з ким не спрочалася. Усі розумні, а амаль. Йдемо в Україну. Мою рідненьку Україну. Привет. О, і перегорнула. О, поглядіть, який добрий чоловік. Знаю, я з вами привітаюсь. Як справи? Дуже радий з вами бачитись. Навзаєм. Як справи? Все добре? Нормально. Готовимся встретить Светлое Воскресенье. Я вижу на часах, оно уже наступило. Ну, я атеїст, тому привітати не буду, але попрошу, не ходіть у церкву, коли ласка. В церкву не ходіть поки що. Це небезпечно. Дякую. Сижу дома, дивлюсь дивлюсь чат рулетки и на ютубе. Окей. Больше хода нету. Окей. Бережите себе, коли ласка. Добре? Все, слава Україні. Тримаюсь. Дякую. Живе Беларусь. Живи вечно. Побегу далі. Ой, як я його люблю. Я вас люблю і поважаю. Ти бачиш, як ми полюбили один одного. Ну, не кажіть. Ладно, побегу далі шукати пригожих людей. О, ну, еще далее трапится. Так. Все, папа. Так. Ой, приємно вже. Сябри є в рулетці, нічого собі. Я ж така собі помічую. Привітання. Гаряче чи льод, а сама насправді такого не занурювала. Слава Україні. І пішов. І побіг. Джек Сталлер, вітаю. Бачу, дядько вже зустрів. Так. Вже почав святкувати дідо Єна. А він такий добрий, він мені так подобається. Їм приємно просто порозмовляти навіть. Вельми такий, он добрячок такий, добрячок. Британія, ні, щиро дякую. Бельгія, ні, щиро дякую. А, там же ж Фархад стримить. Я ведаю. Хо-хо. Але ми до його не пойдемо. Воскрес. Привітання. А що ви святкуєте? Ви що? Бачите тут Таню? Каже, привітання, блядь. Ну, привітання. У білоруській мові у вас вітаю, а у нас привітання. Чим питання? Все, Ні, ми не розуміли, що не знали. Да, ми просто не поняли. Ну, звичайно, українці мене розуміють амаль на 100%. Нічого, ми вас розуміємо на 100%, як ви кажете. Ну, розповідайте мені, коли ласка, а ви пойдете у церкву яйки освітити? Ні. Чому? Ні. Нельзя, коронавірус. Да, запрещено. Ми через Viber. А, кльово. Молодці. Онлайн. Яйки світимо онлайн. Ходив бабушки. Короче кажучи, яйки будуть освянцонні, правильно? Да, будемо не освящені. Добре. Ні, ну це правильно насправді. Я рада чути таке, а то, видите, ну, тут трохи паніку підняли, що багато людей пойде у церкву, так нельга ж. Коронавірус, це небезпечно.
Ну, це да, це небезпечно, ну це ж таке діло. Не надо туди. Так. Ми цього трошки... Бачите, який в мене є прапор? Ми хоч і місце працюємо, але ми якби придержуємося цих маневрів. Там перчатки, там... Норм Взяв книжечку, вон. Я зрозуміла, молодці. А соціальну дистанцію не Да, тримаєте? уніформ. Да, ні, чо, між собою, тому що, ну, як би сказати, ми між собою, якби, то не хвораємо. Ну я зрозуміла. І ми... Я кажу, слава Це в нас Україні. добре. Героям слава. Щиро дякую, що ви є. А вас я дивлюся, у вас флаг український там ззаду. У мене два стяга, один білоруський, а інший український. І у мене на стягі України є ще герб, тризуб, коли бачите. І колосок теж, і колосок. Так, все є. Все як має Це ж бути. не колосок, а це. Да, все як має бути. Так. Тому кажу, бережіть себе, будь ласка, А не ви з ходіть на України. вулицю. Ви получаєте з України, так? Вибачте, Да, я з не почула. України. Ви з України. Я з Чи ви Білорусі. Я підтримуєте просто... у нашу... Ні, я з Білорусі, я просто спілкуюсь українською мовою. Да. Чесно брешете. Видно. Ну, я коли бачу пригожих українців, чому б не поспілкуватись рідною мовою? Ну от, ви знаєте, з України. Але, звичайно, я розмовляю білоруською мовою. Тому що я сама у Білорусі, і я вельми поважаю свою країну і свою люблю мову. І вона так само вельми пригожа. Нам кажеться, що білоруська, як і українська, тільки трошки з акцентом. Яка різниця, як хто якою мовою Воно розмовляє, взагалі хто жива? Ні, та понятно. Це дуже Ні, різниця є. А ведаєте у чим? Тому що для нас москальська є іншоземна, а ми її ведаємо, але не використовуємо. Ну, москальська це понятно. А зачем москальську мову використовувати? Коли є такі дві пригожі мови, навіщо у альтернативу брати іншоземну, правда? Ну, звісно. Якщо ми росли Ні, ну як, на москальська мова російській це- мові, тоді нам тяжко буде розмовляти українською мовою чи постійно. Ні, ну ми ж, допустим, білоруський розуміємо, русський Ну, понімаємо. розуміємо, український розуміємо. А от русський, Розуміємо, блядь, а не понімаємо. ну, я... Ну, помилятись суржиком. можна. Я Гірше, коли суржиком. помиляєшся і не виправляєшся, тому це не проблема. Ми ж також свого часу спілкувались дуже довго цією російською мовою. Але зараз ні, такого немає. Ми спілкуємось на рідних Ні, мовах. У нас суржик, у нас суржик трохи А яка присутствує. різниця? Ти спілкуєшся багато. Скажи, що, ми просто... А ну, покажіть. Ну, така Як добра воно дівчина. правильно Ось хоч я з да? вами ще Дівчина така добра. Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Знаєш, вітаю. Ну, добрий вечір, да. Як ти Христос воскрес, як кажуть, да? Там. Я атеїст. Я, звичайно, кажу, я зараз загнув, я піду поставлю свічку за упокой. Ай, дякую, не надо. Ну, що це? Мені не надо покоїти. Чому не Я треба? люблю жити. Я хочу жити і люблю жити. Это самое. Що я хочу сказати? Ні, ну я ж, розумієте, я просто, ну, мені сказали, Алена, треба поставити свічку. А я, звичайно, за упокой свічки мені ставили, хто мені там вивчав церкву ходити. Я іншого не ведаю. Ось сьогодні пролетіло, що Ануфрій захворів, а які ще свічки можна ставити? Я ж не ведаю. Ну, а за упокой це за мертвих свічки ставить, а надо за живих. Вона ж а я каже, А я не ведала, я вже поставила, що робити? А можна откат зробити там зверху, щоб мене зрозуміли? Где? Це вже надо да, важке смисло, щоб спати. Я ж не знаю. Что, откат надо уже тебе? Откат яйца. Це вже надо лягати, щоб не було там. Ясно, ладно, хлопці, я побіжу далі. Щиро дякую вам за розмову. Якщо ще побачимось, поспілкуємось, добре? Ми вам щиро Мені дякуємо. ще треба піти москалям духу підпалити. Добре. Добре?
Все, слава Україні! Всього найкраще. Доброї ночі. Доброї ночі. Побачення. Вже я не ведаю. Сказали, свечи треба ставить. Ну я и ставлю. Таке здоров'я. Привітання. І пішов. І побіг. І побіг. Ой, не можу. Ай, добрі хлопці. Нормально. Британія. Ні, в Британію не пойдемо. Магчима зараз не вулиця, а менавіта сидіння дома з дітьми. Це той самий протест. Бо буде удар під дих усій системі, коли у понеділок будуть пусті школи. Ну, мабуть, так. Мені здається, багато. Серед моїх знайомих ніхто дітей не веде у школу. Ну, тобок, ну, таких нема. Зараз трошки підвисаю, мені ніж так, коли донат йде. Пробачте мені, мою, коли ласка. Зараз я надстріляється. Треба з Дімоном, у його добре донат іде? Треба його спитати. Олексій. Слухайте, ну що сьогодні Олексій один буде мені 50 донат гривень. дати? Ну ви що? Сябри, ну не серйозно ніяк. Збираємо же ж на усіх. 5 проєктів. 5 проєктів. Ё-моё. Треба буде показати, до росіянців пізніше пойдемо. Треба буде показати... По крови на рукаве мой порядок. Ви ж з України, навіщо ви таку пісню дрянную співаєте? Потому что меня до сих пор считают, что я президент украинской страны. Зрозуміло, що? Ні, не зрозуміло. Не У вас- голосню, кажете, У вас не кто? У вас кто президент? Лукашенко. Александр Григорьевич. Так. Ну, а на меня думают, что я Янукович. Не, я так не... И как с этим жить? Как с этим жить, Не когда ведаю. люди... Ладно, я побегу далі. Слава Ну Україні. как жить с этим? Кажу, Я слава тебя хочу Україні. поцеловать. Да Слава, конечно, ну... Славка Вакарчук, це ти за нього кажеш? Ні, я кажу слава, Слава Україні, Вакарчук. героям слава, Слава слава Україні. нації, смерть ворогам, Україну понад усе. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Так дивляться на мене очі твої, очі зелені. Мої зелені очі, так? Хочеш, я тобі щось проспіваю? Ладно, я побіжу далі. Мені треба знайти українця дуже пригожого, дуже розумного. І я сьогодні збираю пригожих людей. Ви в мене вже третій, кого я бачу пригожим. І піду ще колекцію свою трохи поповню. І піду москалям що підпалювати? Ну так це я, це Правильно. Все. Я не відомо, мабуть, батюшка. Ти він хворий. Під Яника косить. Ну так, трошки єсть. Ну я не ж розную всі люди. У мене добрий настрой сьогодні. Вельми добрий. Цікаві люди сьогодні. О, Ох, нічого. баня. Привіт. Вітаю. Як ви? Ну, потроху. А ви як? Ви, я бачу, Поль. Ми в бані. То я бачу, що ви в Відпочиваю. бані. Покажи нам. Привіт. Слава Україні! А ви? Мой вельми у вас інтернет, я вас сама не чую. Хлопці, Зараз побігу Білорусі, далі, тому що так? вельми дрено чую вас.
В Білорусі зараз? Так. А що, не бачите? А звідки ти сама з України? З чого ви Бачу, вирішили, бачу. що я з України? А звідки? Я живу в Білорусі. Звідки ви? Ти українка. а- Ти українка. З чого ви вирішили, що я українка? Білорусь. Тому що ти розмовляєш по-українськи. Да ладно, а звідки ви знаєте, що я спілкуюсь українською? О, там по тобі не видно, так? Я не знаю. Ми самі з Полтави. У мене ж на лобі не написано це, розумієте? Полтавська галушка завжди сміх узнає. Ні, я не полтавська, я тернопільська. Ой-ой. Я галичаночка. Ах ти, ну ладно. Хлопці згубили мене. Слухайте, як вони це роблять? Я ж з ними розмовляла білоруською мовою. Чому вони рахують, що я українка? Во цікаво. Ні, я українка, є таке, але ну навіщо їм казати? Мені просто цікаво почути. Ви не подумайте, що я там десь соромлюсь сказати, що я з України. Ні, мені просто цікаво, чому вони так рахують. Як вони мене пробивають? Прапор. Ні, це було і до прапора. Я навіть прапор прибираю, вони все рівно... В мене був в стрімі хлопець, я розмовляла з ним білоруською мовою. Але він мені казав, ти українка, я бачу, що ти українка. І ще не було прапора в мене, тільки білоруський був. Я зараз повішала український, але на той момент ще не було українського прапора. Тому мені цікаво. Привітання. Привітання. Привет. Як справи ваші? Як справи ваші? Все нормально, у вас как дела? С праздником вас. Не святкую. Не святкую. Чего? Що чого? Що чого? Чего не святкуете? Начиталась фізики про сингулярність, про великі узли. Фізики про сингулярність, про великі узли. Ну и все такое. Привет. Связь плохая, не слышу вас. Дрянно ведаю. Я побегу делей. Привет. Слава Україні. Ведаю. Я побегу делей. Слава Україні. Мені здається, він не з України під VPN сидить. Привітання. Я вас не чую. Не чую. На жаль. Тинц. Я прибрала стяг покуль. Мені саме цікаво. Білорусь. Білорусь. І пішли далі. Привет. Привітання. Ты с БНР? Откуль? Ты, что ты тыкаешь, блядь? Правильно С БНР? говорите. БНР? Ты серьезно, блядь? Ну, серьезно. Вы извините, девушка. Бело-красно-белый стяг. Бел-червоно-белый. Біло-червоний. біло-червоний. Слухайте, у мене зараз трошки один розумний, а другий пригожий. Это як вас поделили так? А вот бывает так по жизни. Капец. Ну вот да, то же самое. Чому ви рахуєте, що Ну, у мене нельзя за с такими плечима девчатами стяг общаться. БНР, а не БНР? Белорусская Народная Республика, Вадим, Так. если что. Звичайно. Белорусская народная фронт, блядь. А что вы тут делаете, мне интересно? Я хожу в Беларусь, захожу, в Украину захожу. Прошу завтра не идти в церкву, не свинтить гэтые яйки, дома посидеть. Розмовляю з білорусами, звичайно. Так уже по телевизору там трансляция была, можно было посмотреть. А для чего вы это делаете? Ну, цікаво порозмовляти з білорусами, цікаво на людей поглядеть. Не, так а для чего вы это делаете? А що, повинна бути обов'язково мета? Ну. А просто зайти. почему А нет? чого ви у
рулетку сунетесь? Что вы там шукаете? У людей свое мнение есть, а не вас слушать, да? Цікаво. Агресивний білорус. Коментувати не буду. Ну, але гэта добра, калі свае ёсць думкі. Гэта ж цудоўна. Што вы тут гэтага слухаеце? Слава Україні! Я вернуўся. Порваўся. Щось цікаве пропустив. А я не ведаю, дзе ты быў? Гуляў? Нідзе. Нідзе гуляў. Так, ну што, трошки по Україні погулялі, побачили пригожих українців, патріотів, які не йдуть свинтить свої яйки. Зараз пойдем до москалів. Там буде повеселей. А у мого куми були яшчэ стрими, які на конт мови розповідав ён. До гэтага часу Жека Вальноў таксама, у яго ролик там, ну, такой лайкос. Карацей кажучы, працаваць, не перапрацаваць. Зноў гэта небо, я не ведаю, бацюшка, не бацюшка. Так, ну што, ну ідзём до маскавітаў, глядзім, што ў іх там адбываецца. Потому што в Украіне, я гляджу, таксама людзей не вельмі багата. Хаця сёння субота, ну гадзіна ночы, напэўна, ўжо ўсе спяць. Конечно, нехта ж пачынаў у 8 гадзін вечара. Вітаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Як справи? Как ваши справы? Нормально. И пошли. Так, ну что, идем до московитов. Я не ведаю, что ты пропустил, я ж не ведаю, где ты ходишь, где ты гуляешь. Так, хвилинку, я зараз звернуся. Я хотела вам прапанаваць яшчэ одну такую рэч цікавую. Зараз, пакуль такая пауза будзе маленькая. Тут, на жаль, тут бай, чамусьці ён расійскай мовай толькі піша. Я перакладу, напэўна, на заўтра вам. Таксама, што казаў прэзідэнт і што адбывалася, яны ўжо зрабілі такую падборку цікавую, што казаў Лукашенко і як адбывалася насправдзе. То есть там, ну, там ёсць такая аналітыка маленькая, як саўпадалі ці не саўпадалі яго думкі за тым, што адбываецца ў Беларусі. Так, у Телеграм мне ніхто алярм не пісаў, ідзем па маскавітах. Так, прыбрала сцяжок. Прибрала стяжок. Ну что, идем? Отказ от своих вынікаў заўсёды дурна пахне, казаў старина Мюллер. Не дурны быў чалавек. Зараз трошки. Ну, где все прихильники мои? Кто там мне дызы ставил? Ну, давайте, го, в рулетку. Я вас чекаю. Здравствуйте. Привитание. И приехали. Как ваше ничего? А как ваше ничего? Я не разумею российскую мову. Почему? Потому что я белоруска. Что, малина? Ну, я знаю белорусский тоже. Ну, и чё? Отповедайте, мабуть, белорусская. Вы же зашли в Беларусь. У меня тут выпадково выпала Россия. Я не ведаю, чему. Хожу по Беларуси, Россия выпадает. А сколько вам лет?
Цікаво. А ну маркарт кидать з пін-кодом. Да Ладно, не побегу. надо. Мені треба москаля знайти. Пойду я. Ні, що я свого не бачу Дімона сьогодні у чаті. Що він не заходив до мене? Я ж його не могла пропустити. Привітання. Знову ви завітали у Білорусь і не ведаєте білоруську мову. Що з вами робити будеш? Что? Кажу, знову ви завітали у Білорусь і не ведаєте білоруську мову. Що з вами робити? Я не... Это состояние, границ, времена и духовное поведение верующих. Гэта што вы мне такое показываете? Каб я была моим кумом, я б сказала, куди вам на яку палку ісці треба. На бутельку. Все на бутельку. Да, московит? Альбо не московит? Что? Нет. Не московит, а кто? Поволжье. Кто? Поволжье. А чим адрознівається від московитів? А я не пойму. Что вы не разумеете? Конечно, вы не разумеете. Вы ж не одукованы. О! Привет. О! Давай головой в монитор. Вот это привет. Головой в монитор. Типичный московит. А что, с Белоруссии, что ли? Московиты, да. Москва, ну что поделать? Бачу. А Як тут завсёди така красива. п'яні, як завсёди добре не опранаєтеся, у нейкім лахмотці ходите. Типичные. Я уже так звыкла, что вы такие, ну... Подожди, дорогая, ну ты прервалась. Я не бачу нифига. Фанат? Я не ведаю. Ну ты шо ты, дорогая? Для тебя московит Повтори, вельми. пожалуйста. Что, розуму не хапає? Что Калі ви білоруську московит? мову вивчите нарешті? Розу что не То маховает? заходите у Беларусь, мову ви не Короче, ведаєте. краток я. Ну, в чим питання? Я тебя иду Словники ночью. закончились веками. Я тебя отдаю люблю. Що ви такі дурні? Без остановки, дорогая. Ну что ты? Ну Ось коли зуби собі спокойно. поставиш, то ти Я будемо вам очень розмовляти. тебя- Покулі тобі нема грошей зуби собі поставити, нема про що і казати. Що, грошей не вистачить на Да мене? я тоже не могу зубы себе подставить. Разумею. Понял? Зато тебя Иди заробляй на стройку. ушел Можешь нам. в Китай сходить, там Ну. больше грошей платят, чем на Москве. Без проблем. Что ты шокаешь? Да что ты Покажи, что ты прерываешься? шокаешь. Секса что ли хочешь? Ну ты Я что? от Да не тебя? шути со мной так. Я пиздец как Ты секса только мариться захотел. об этом можешь. Я ось не буду до тебе у черной вопратки приходить із косой. А вот що у мене зеленые, тому я зараз зглажу, як ви кажете, і у тебе писюна. Да хуля мне твоя коса? Папа. Давай. Пьянь. Фу. Бра. То РФ так. Ходим по РФ. Я ж не скажу украинцам, что я не веду... Сябры, а напишите мне, коли ласка, Алексей, ты тут, и другие Алексей, ты тут, а напишите мне, як білоруське зглазить, тому що, ну, лучше я розумію, а як у нас це вчить. Я просто ніколи не використовувала це слово. Мені просто цікаво. Але я ж мені не зрозуміють, коли я білоруське скажу, тому треба московицьке їм казати, як я не люблять. Ха-ха. О, комуналка. Привет. Привітання. І пішли. І пішли. Українська
пороблено. Я зрозуміла. Обожнюю зеленооких. Знайдите мне, калі ласка, як українською і білоруською буде ось гэта зглазіць, бо я не ведаю, як гэта буде. Хелен, Ігор! Сьогодні Дімону там трошки запалили чат. Мені сьогодні так весело було у його сидіти. З таким задоволенням потролила його трошки. Він би, мабуть, на мене трохи образився, тому що я його підпалила трошки. Що, Москві, глядиш на мене? Я як музейний експонат для вас, руками не шаплять. Що, Ілля відпала одразу. Ну, цікаво. Не цікавий, мовчить. Мовчить. Ага, закрыл. Привет. Слухайте, повний Що, комплект. ополченець? Один висмаркався, другий ригнув, а третій що зробити повинен? Мы не думали, А что ты третий попадешь. знаешь, что скажет? Капець, вам не соромно? А здесь еще четвертый, если его не видишь. Я навіть фантазію зараз не буду вмикати, як подумати, що ён зробить. Не, давай на русском разговаривай. Аргументи, Да, чому да. я повинна розмовляти іншоземною мовою? Яхше. Ты что, ты ополченец или что? Якое ополчення? А что за флаг? Ты вот хочешь этот? ополченец против А коронавируса? ви нерозумні, ні? Нет. Мы Я бачу, що наиразумнейшие. нерозумні. Гэта, розумієте, гэта вось адрознівае мяне ад вас. Я вывучалася, атрымвала адукацыю, вывучала некалькі моў і ведаю і размаўляю вольна, а вы ні халеры не ведаеце. Что ты такое Што несешь? ты наезжаешь, яшчэ галава ў монітору едь? Я тебе зараз яшчэ Скажи, прапаную што- украінскай паразмаўляць са мной, дык увогуле падпалаеш. Что за флаг у тебя? Украінскі, ты што, тупой не бачыш, альбо што? І беларускі, А почему і украинский? украінскі. А что за белый, красный, Давай белый? головой Это в не монитор. украинский. Ну, разозлися на меня так, как ты меня знес головой в мониторы. Давай. Ну, ты ж мужик, быкани в монитор. Давай, ну, давай. Головой в монитор. Что давай? Монитор не хочу я ломать. Сейчас дадим не влезть. Слухайте, розумієте, з вами розмовляти все равно, що амебу вчить читати. Безполезно просто. Безполезно, толку нема. Ідіть мову вивчайте, ідіть в Білорусь, мову мою не ведаєте. Як так можна? На во що заходили? Що шукали? Бывайте, слава Україні. У тебя, по-моему, у тебя Архадовська Волченка. Треба йому сказати, що його є Ополченка. Звочить, сурочить, урачи. Добре, Олексій, дякую. Звочить. Але вони не зрозуміють. Навести в роки. Ні, ну я переклади, мабуть, і зробила би, тому що в очі, ну, звочить, так, очі, звочити, мабуть, українською, не знаю як. Навести в роки. Яны не зразумеюць, што я так кажу. Нешта трэба прыдумаць. Я абмяркую гэта з сваім мозыкам. Мы дамовімся з ім. Ідзем далей. Палаючыя дубы. Дрэнна, што яны не это, ну, быкана мне не выпісваюць, бо трэба, напэўна, трэба кому прапанаваць, каб яны яму прыпісвалі бычка ў монітор. Ну, каб ён прапанаваў. Мені здається, тест пройдуть. З Олексою точно пройдуть. Тобі пророблено. Окей. Окей. Так. Мені, до речі, сьогодні коментар покидав
Хлопець з Казахстану, я його бачу у наших чатах. Але у мене этот коментар, він зник просто. Ти бачиш, що ти не бачиш. Я не з тобою Ніхера зараз не розмовляю, бачиш. помовчи, не Ось ти трактуй. побач на мене. Я попрошу, коли ласка, Що ти знову гутариш? напиши коментар, тому що я у мене зник, я не можу навіть зайти на канал поглядіти. Зурочу. Я тебе зараз зурочу. Чуєш ти? Це піпетка відвалиться. Чуєш? І волосся повипадуть. Трохи тю. Та ти то не дрочь тебе. Що ти, А я тебе не чую. що ти робиш? Не чуєш, ти побач мене. Ти не вмієш розмовляти моїми родними мовами. Не А не використовуй. бачиш? Тому що з твого рота, окромя брови, нічого не виходить. Давай, отдихай. Лена, ще стрім буде йти. Альоша, буде десь, ну я не знаю, а скільки? Ну давай 7 хвилиночок і я тобі зазвоню. Я не буду вже довго сидіти. Я трохи москальов поганяла, мені досить. І сябри мої спать хочуть уже, я ж не буду їх тримати. Ми сьогодні поздно почали. Ну я звичайно поздно починаю насправді. Так, дайте я приберу. Дайте я прохожусь свою приберу. Зараз останнього москаля. Сябри, аж жабла була. Ну зараз спробуємо. Напишіть музичку, яку ви хочете почути. Мені, до речі, мій сябр скидував Літвіни, але ми її вже слухали. І він мені інший гурт скидав. Тому можете мені... О, експонат. Цвярози, або як завсюди. Вопратки, я гляжу, ремонт зроблений. Невже я на Росію трапила? Ці мені в очі підманюють. Так і ведала. Мови не ведає росіянської, значить, іншоземний нехто приїхав. Сумний ви, пойду я до вас. Подумал, тупо из Ну що? А як заручу знахарством, так упаде на північ. Назавжди. О! Як з урочою знахарством, так упаде на 5:06 назавжди. Джекс. Коли не складано, я ж, ну так, я не буду переглядати потім, ну, я, звичайно, переглядаю стрім, бачу коментарі. Коли тобі не складано, кинь мені, коли ласка, потім коментар під відео. Оленка, я з тобою на віки, доки свячена ковбаска не розлучить. Ось вам тільки дай тему, ви її одразу розумієте на 100%. Я сьогодні, Степан, ти ж був, і Віка, вітаю, але вже, ну, будемо закінчувати. Зараз ще 5 хвилиночок, ми з Колею дубку підпалимо і підемо вже спадки. Сьогодні ж з Дімоном, ви розумієте, сьогодні так не сміялися. Ён вельмі дрэнна пажартаваў, але ён чалавек разумны, ён з пачуццём гумару, таму яго троліць, ну я яго тролю, і ён мяне троліць, звычайна, таму нормально сёння. Але я яму, слухайце, пакіньце мне каментары, калі ласка, пад відэа потым. Я павярнуся да іх, абавязкова буду да іх звяртацца час ад часу, таму што, ну так адразу запамятаць, гэта трэба працаваць, вы ж разумееце. Гэта як паттерн павінна, каб у галаве засталося. Можна бути свідком у вас. Ой, я вас... Я же ж мені кричить, достань мене з френдзони. Гэта мы з ім у Дискорді свайго часу, калі размаўлялі, і у нас Олекса був і Дімон був. І ми на Олекси були на той момент. І цей, ну і з Дімом щось почали спілкуватись. І він сам сказав, о, в мене така френд-зона. Я кажу, ну ти в мене теж тепер будеш в френд-зоні. Він каже, як ти що? Ну я його тролю зараз. Але я не можу, нам завжди так смішно з цього. Ні, я його дуже поважаю. Дімон кльовий. Друг мами Владимира, підписуємося на канал у описанні, обов'язково. Ось. Я молодець. Я з почуттям гумору все добре розумію. Свідкам, Hello. Вітаю. Польща. Привет. Вітаю.
Якою мовою Цицьки мовляєте? поросли чи не уросли? Цицьки поросли? Пошла ти нахуй, курва. О, росіянець. Ах ти ж курва, що ти у Польщі робиш? Я не росіян, я поляк. А чому ругаєшся тоді, використовуєш лаянки росіянські? What? Кажу, навіщо ти курву росіянські лаянки використовуєш? Цицьки поросли? Курва, я не понимаю, ніхуя. О, я ж кажу, росіянець. На що ти маску опранув? Каб морду твою не бачили? Цицьки, Не уратує. цицьки поросли? У тебе? Не ведаю. Я ж не бачу. Мабуть, у тебе не Цицьки цицьки поросли чи повинні ні? були одрасти, а нечто інше, але гляжу, і там проблема. Нічого не одросло. Еще раз. Цицьки поросли? Так, ну що? Що ми слухаємо? Зараз зрочу очі помилають. Зараз зрочу очі помилають. Добре. Це добре. Вітаю Добре вас. утро. А кажуть, як зорочі з нахрестом, так упаде на 5:06 назавжди. Як вам таке? Кого научись? Кому научись там? Фантастика. А чого ви йдете у Білорусь, коли ви не ведаете белорусскую мову? Что вы тут шукаете? Сидите на Москве за колючим дротом и не выховываетесь, не вылазьте. Зробим сроки гэтаму тыку. Да, сидим. Да ладно, чего? Это добре, что сидите. Сидите. Як можна по часу довго-довго сидіти, коли ласка, зачинені. До побачення. Так, ще одного москаля і йдемо спати. Що Білорусі упадає, слухайте, що таке? Зараз я прихожу, сяду так. Ви мене бачили. На пранки на Москву. А ви чого? Так. Ой. Я не могу снять. Гребень впаде будеш. Приколбо. Понеслася душа в рай, слухайте. Дала вам тему. Добре. Ти ще які заклонив, не прочитав дебін. Постав Віталій Воронко, вертайся. Окей. Я чула, ти мені вчора скидував, я чула його. Але там, мені здається, не вельми добрий гук. Ён наживо співає, і там, трохи не оброблено. Не пригожий росіянець. О, чекай, росіянець, треба тобі показати, покажи ще раз. Я покажу тобі іншим росіянцям, і я на тебе тоді, я веду, що я з тобою зроблять. Ён зігавав. Але ён нейкі речі почав робити. О май год, привет. Это называется тригада. Красиво. Что называется? Как называется? Тригада. Ну, в белорусской мове есть такое слово. Тригада называется. Тригада, мы знаем, да, Махаева. Ну, я так само. Ты вообще как красотка. Расскажи про Мишку и Гришку. Неякі ви сумні. А що я маю розповісти росіянцям? А у тебя почему сзади, у тебя сзади не польский, у тебя польский флаг сзади или белорусский? Польский Ні, флаг? ну слухайте, ви такі нерозумні, що ви не можете відрізнити польський стяг, литовський стяг, український. У вас така проблема, у вас, мені здається, географії увогуле у школі не було. Зовсім. Ви, напевно, ви мені скажіть, ви не у Криму випадково? Да, поговори, как тебя зовут? Ви не у Криму випадково? Не ругаться, ругаешься. Да, ну... Я спитала, ви у Криму або ні? Слушай.
Да у тебя интернет хуёвый. Нахуй вообще подали ситом. Я не буду з вами Ну, розмовляти, то нічого, на поки ви не картошці відповідите работает, мені, блядь. ви з Криму або ні. Ви окупанти або не окупанти зараз на землі? Какой Крым? Ну, ви Ми фактично окупували окупанти у вашу Криму або окупанти на останній Ну, частці, це не правда. той, що називається росіянці. Мені цікаво просто, ви зараз в Україні або на Росії? Ты будешь картошку нахуй, копать ее во дворе. Що ви там чавкаєте? Я не розумію нічого. А ти в подвалі? Мадам свою трошки, ну, замкніться, щоб я почула, що ви мені кажете. Я Ну говорю, что, ты будешь оккупанты, картошку ну не расповедите, копать. где вы находитесь. Я говорю, ты картошку у меня будешь копать. Я тебе? Тебе еще ничего не отросло, как я тебе не штарабила, ты что? Зовсім з глузду з'їхав? У тебе, напевно, багате життя, що ти мені таке кажеш, окупант. Буду гнати тебе погоні і на вілу українців, зрозумів мене? Привет. Я нагадую, що такі, як ви, тут, так само вороги, і у мене за спиною зараз 2 стяга, а до яких у вас дупи будуть спалати до кінця вашого життя, зрозуміло? Терористи, нацисти і окупанти. А что тебя Не кукарекай Мы, там. блядь, А что тебя на пятно? Бо зглажу зараз твою піську відвалиться, зрозумів? У тебя по пятно красное на блузке. Бля, мы Да еще те побачення террористы, окупантська ёбаный рот. нація. Я оккупанты. Я вас попереджую, прийдіть Ми на землю окупанти, Білорусі там, або України, будуть ваші дупи палати до кінця життя вашого. На українському тризубі на вертелі И будуть вас Украину, вертіти. блядь. Зрозуміло? Да. До побачення. Ну, а хуй Слава его. Україні і п'ємо Да. за Степана Андрійовича знаєте. Бандеру, як завсюди. Да, Наступний ебали кубок, наступний кубок, який ви підіймаєте з горелкою, це за Степана Андрійовича Бандеру. Все зрозуміло? Все, слава Україні. Мені треба відпрацювати. Я сьогодні почитаю вельми добре, як це все пишеться. Будь би передусім так. Нечто такое есть. Так, что мы ставим? Давайте. Трохи послали и все, досить на сегодня. Так. 3 гада. Ну, 3 гада, так. Есть такое. Мишка, Гришка и безымянная сестра. Стяг. Так, і Віка вітання. Так, прощавайте, помріть з миром. Прокляну, що гори клин вставлятиме. Та Джекс, фільм приємно засяди бачить. Так. Вельми у нас клевая компания, я вельми рада, что мы один у одного есть. Завсюди весело, завсюди приємно. Так, що ми? Ти кажеш мені включить тинц, зараз погляжу. Мартін С. Ми зробимо все. Ти її чув, а то ти мені вчора підсунув і казав, що ти сам її не чув, а я повинна її була у прямий ефір поставити, за що мені сьогодні кинули бан. І зняли монетизацію, якої мені нема. Тому сябр. Так, мені, напевно, буде сьогодні дзвонити ще моя Соніка, моя красотулечка, тому мені вечір не скончиться. Зараз. Так, ну що, слухаємо цудовну пісню, напевно. Дімон яшчэ стрыміць. Слухайце, ну немагчыма з ім. Зараз пойдзем да Дімона, калі ён яшчэ сядзіць. Так, зараз трошки загрузіцца, як заўсёды. Я пакуль да вас павярнуся. Я вам шчыра дзякую за тое, што вы былі са мной. Завтра у нас будзе трошки беларуская лекцыя. Я спрабую падчапіцца да ОБС-кі. Так само я вам распавем, што казаў Лукашенко і што адбывалася на справдзе. Мы яшчэ трошки пойдзем падпалім дубкі расіянцам. Мабыць, у мяне заўтра дзень атрымаецца з навінамі. Нагадваю, у 3 гадзіны стрым будзе у пана Васіля і Любой Васильевны. Яны зараз перанеслі суботнія стрымчыкі про жыцця, таму што вельмі гальмуе інтэрнэт увечары, і яны ў дзень. Астаннюю нядзелю яны стрымілі ў дзень, і была вельмі добрая трансляцыя, амаль не гальмаваў інтэрнэт, і таму прапаную заўтра ў 3 гадзіны дня сустрэцца на канале Наша Украіна Русь і паслухаць цудоўную Любой Васильевну
і послухати цудовного пана Василя. Щиро дякую за донати, які я сьогодні побачила. Я веду, що вельми складана ситуація у обідів в країнах. Ну, будемо ніяк виживати. Ну, що робити? У такій ситуації ми з вами опинилися. Слава Україні! Живе Білорусь! Я вас люблю і до зустрічі. Слухаємо чудовну музику і відпочивати у Дімонезі. Я зараз туди перевел. Озираешься и одень свое хапаешь, обранаешь. Я не звертаю на гэта увагу, я хочу усё и адразу, толькі шторы закінаю і хапаю сабе, хапаю. І мы зробім всё, што не можаш ты. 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 Час до полночи наближается. Ты запаливаешь цигарету на краю света, и весь час глядишь на годинницы. Змагаешься без перапына и уже збираешь речи, а я за плечи себе, за плечи. И мы зробим всё, што не можаш ты. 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 Мы зробим всё, што не можаш ты.